Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Беларусь гатовая да дыялогу з Польшчай, аднак польскі бок не праяўляе да яго цікавасці. Пра гэта заявіў міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Паводле Рыжанкова, Польшча дзейнічае хаатычна і плануе далей нагнятаць напружанасць на мяжы. Гэта, на думку міністра, дастаўляе нязручнасці пераважна польскім грузаперавозчыкам і стварае гуманітарныя праблемы пры мінанні мяжы. Пра ініцыяваны рэжымам Лукашэнкі эмігранцкі крызіс на мяжы з Польшчай, адным з вынікаў якога стала забойства польскага жаўнера, чыноўнік не ўзгадаў. Між тым, пасля пэўнага спаду колькасць спробаў нелегальна перайсці польскую мяжу з боку Беларусі зноў вырасла. Польскія памежнікі паведамляюць пра 138 такіх выпадкаў за выходныя. Гэты паказнік больш, чым удвая вышэйшы за той, што фіксавалі тыдзень таму. Старшыня КДБ Іван Терцель заявіў, што Украіна адвяла войскі ад беларускай мяжы яшчэ ў пачатку ліпеня, ды адзначыў стрыманасць украінскага боку. Раней у суботу міністр абароны Хрэнін заявіў пра неадкладны вывад беларускіх войскаў узмацнення ад мяжы з Украінаю. Асновы гэтых войскаў складалі сілы спецыяльных аперацыяў. Гэта адбылося пасля нарады ў Лукашэнкі, які агучыў адпаведныя тэзісы пра дээскалацыю на беларуска-украінскай мяжы. Беларускія дэмакратычныя сілы рыхтуюць стратэгію на 2025 год. Пад увагу возьмуць электаральную кампанію ў Беларусі. Пра гэта распавялі ў Варшаве на паседжанні аб'яднанага пераходнага кабінету з удзелам Святланы Ціханаўскай. Як распавёў Павел Латушка, палітычная дэкларацыя мае быць прынятая на канферэнцыі «Новая Беларусь», што адбудзецца ў жніўні ў Вільні. Таксама будзе абвешчаная дэкларацыя платформы 2025 наконт супрацы і прынцыпаў дзеяння дэмакратычных сілаў Беларусі. У 2020 годзе ў апазіцыі не было прэтэнзіяў да ўлады. Такую версію ў эфіры ОНТ агучала старшыня Савету Рэспублікі Наталля Качанова, каментуючы падзеі 4-гадовай даўніны ў Беларусі. Паводле Качанавай, падчас сустрэчаў з людзьмі, працоўнымі калектывамі і апанентамі ўлады ў 2020 годзе яна не пачула ніводнай слушнай прапановы ці прэтэнзіі. Падчас жа тагачасных пратэстаў чыноўніца заставалася пэўная, што, цытата, «У нас усё будзе добра, бо яна, маўляў, бачыла, як галасаваў народ». Экс-кіраўніка Рэспубліканскага турыстычнага саюзу Александра Мірскага асудзілі за дзяржаўную здраду на 7,5 гадоў калоніі за нібыта супрацу з дэпартаментам дзяржаўнай бяспекі Літвы. Прапагандысты з ОНТ здымалі Мірскага ў калоніі ў Івацевічах, дзе ён адбывае цяпер пакаранне. На відэа асуджаны кажа, што літоўскія спецслужбы шантажом схілілі яго да супрацы яшчэ ў 2015 годзе. Якую менавіта інфармацыю Мірскі перадаваў дэпартаменту дзяржаўнай бяспекі Літвы, не паведамляюць. У аздараўленчым лагеры ў Рэчыцкім раёне пры падзенні дрэваў загінуў хлопчык. 6 дзяцей атрымалі траўмы. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары, калі пачалася навальніца і вецер паваліў дрэвы, на канцэртнай пляцоўцы праходзіла забаўляльная імпрэза. Хуткая даставіла 3 пацярпелых дзяцей у цэнтральную раённую бальніцу. Адну з дзяўчатак пасля папярэдняй дыягностыкі пастанавілі перавезці ў Гомель. 2 падлеткам аказалі дапамогу дактары мазырскай бальніцы. У дзяцей дыягнаставаныя пераломы і траўмы сярэдняй ступені цяжкасці. Яшчэ адна трагедыя адбылася ў Магілёўскім раёне. Маму з 5гадовай дачкой прываліла дрэвам. У выніку дзяўчынка памерла ў машыне хуткай дапамогі. Агулам непагадзь у Беларусі забрала жыцці 4 асобаў. Амаль 2000 населеных пунктаў без электрычнасці, паваленыя дрэвы, сарваныя дахі дамоў. Напярэдадні поўднем Беларусі прайшла стыхія, асабліва пацярпелі Гомельская і Магілёўская вобласці. У Мазыры маланка ударыла ў падстанцыю, у выніку энергетычны збой і спыненне падачы вады. У Берасцейскай вобласці прайшоў буйны град. Беларуская чыгунка на некалькіх участках спыняла рух цягнікоў, бо на каляінах ляжалі паваленыя дрэвы. Парывы шквалістага ветру сягалі 30 метраў за секунду. Сёння аднаўленчыя працы працягваюцца больш як у 1000 населеных пунктах. Выкарыстоўваць негвалтоўныя метады палітычнай барацьбы заклікаў прэзідэнт ЗША Джо Байден у сваім звароце да нацыі. Прычынай адмысловага звароту стаў замах на Дональда Трампа. Мы вырашаем наши спрэчкі ля выбарчых скрыняў, а не з дапамогай куль. Мы выступаем за Амерыку не экстрэмізму і гневу, а прыстойнасці і дабрыні.
Джо Байден заклікаў амерыканцаў выйсці з умоўных інфармацыйных бункераў, а таксама папярэдзіў пра вонкавыя сілы, што спрабуюць як мага мацней раскалоць амерыканскае грамадства. Паводле Байдена ў справе замаху на Трампа будзе праведзенае незалежнае расследаванне. Матывы ж замаху пакуль няясныя. Генеральны сакратар НАТО Йенс Столтенберг адхіліў прапанову збіваць расійскія ракеты, што ляцяць над тэрыторыяй Украіны ў бок Польшчы. Пра гэта ён заявіў у інтэрв'ю украінскаму тэлемарафону. Паводле Столтенберга, НАТО працягне аказваць дапамогу Украіны, але не стане часткаю канфлікту. Раней міністр абароны Польшчы Радослаў Сікорскі заявіў, што Варшава абмяркуе ідэю збіцця расійскіх ракетаў са сваімі хаўруснікамі ў НАТО. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі казаў, што краіны працуюць над механізмам таго, як польскія СПА маглі б збіваць ракеты і дроны над украінскай тэрыторыяй. Адпаведная прапанова была залучаная ў дамову наконт бяспекі паміж Польшчаю і Украінаю. Сікорскі нагадаў, што падчас адной з расійскіх атак некаторыя ракеты заляцелі ў польскую паветраную прастору на 40 секундаў, пасля чаго змянілі курс у кірунку Украіны. Прэм'ер-міністрка Эстоніі Кая Калас падала ў адстаўку. Яна заменіць Жузепа Борэля і стане вярхоўнай прадстаўніцай Еўрапейскага звязу ў замежных справах. Кая Калас узначальвала эстонскі ўрад з 2021 года. Сярод іншага, яна актыўна выступала з падтрыманнем Украіны пасля пачатку поўнамаштабнай расійскай агрэсіі. Чакаецца, што пераемнікам Калас на пасадзе прэм'ера Эстоніі стане Крыстен Міхаль, які цяпер займае пасаду міністра клімату. Чацвёрты раз чэмпіён Еўропы. Зборная Іспаніі з лікам 2-1 перамагла зборную Англіі ў фінале Еўра-2024. А Англіі так і не ўдалося хаця б раз выйграць гэты чэмпіянат. Першы тайм скончыўся нічыёй, а вось на 47-й хвіліне ў другім тайме іспанцы адкрылі лік. Гол забіў Ніка Уільямс. На 73-й хвіліне англічане адказалі голам Коула Палмера. За 3 хвіліны да канца асноўнага часу Іспанія вырвалася наперад, дзякуючы Мікелю Оярсабалю. Дадатковы час не дапамог англічанам. Ля вострава Гран-Канарія днямі завяршыліся адразу 2 паралельныя чэмпіянаты свету па кайтсёрфінгу. 24 мужчыны і 11 жанчын з усяго свету дэманстравалі відовішнае майстэрства барацьбы адразу з воднай і паветранай стыхіямі. Без каментара. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы заўтра.